У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў панядзелку 29 ліпеня. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Лукашенко зладзіў нараду па міжнародных пытаннях. Сярод запрошаных прадстаўнікі ягонай адміністрацыі, ураду і нацыянальнага сходу. Лукашенко перасцярог прысутных. Туристических поездок быть не должно. Никакого туризма. Должен быть результат. Адметна, што гэтая заява прагучала праз дзень пасля вяртання Лукашэнкі з Расіі, дзе ён сустракаўся з Пуціным. Два дыктатары наведалі Валаамскі манастыр на Ладаскім возеры, ды нябыта правялі працоўныя перамовы. Пры гэтым інфармацыі пра іх вынікі няма ніякай. Самалёт Белаві вылецеў з Менску ў Кутаісі, але да Грузіі не даляцеў. Як паведамляе тэлеграм-канал «Матолька памагі», борт «Эмбраер», які выконваў рэйс Б-2-729, здзейсніў незапланаваную пасадку ў Астраханскай вобласці Расіі. Імаверна, справа ў тэхнічных праблемах. Цытата: «Адною з няспраўнасцяў было знядзеянне вентылятара ахалоджвання тэхнічнага адсеку, а таксама ў гэтага самалёта сталая праблема ў працы дапаможнай сілавой сістэмы». Канец цытаты. З Менску даслалі борт на замену. Сяброўка партыі «Народная грамада» Вольга Цішкевіч вярнулася ў Беларусь і прыйшла да прапагандыстаў на ОНТ. Анонс інтэрв'ю з'явіўся ў інтэрнэце. Вольга Цішкевіч доўгі час узначальвала магілёўскае аддзяленне партыі, якою кіраваў Мікалай Статкевіч. Таксама вядома, што яна доўгі час сябравала з былым актывістам расійскага чорнасоценскага руху НОТ Алексеем Галавіным. Як мяркуюць, Цішкевіч выехала з Беларусі ў 2022 годзе. Сёлета яна збіралася балатавацца ў каардынацыйную раду трэцяга склікання, але перашкодзіў скандал. У выкладзенай кіберпартызанамі базе даносаў у КДБ ёсць і зварот Цішкевіч. У 2020-м яна прасіла, цытата, «прыняць меры супраць актывіста Эдуарда Пальчыца». Цяпер той за кратамі. Беларуска Аліна Змушка прабілася ў фінальны алімпійскі заплыў на дыстанцыі 100 метраў брасам. У паўфінале 27-гадовая спартоўка, якая выступае ў Парыжы ў нейтральным статусе, паказала вынік 1 хвіліна 6,37 секунды. Гэты вынік стаўся пятым у паўфіналах, а заадно новым асабістым рэкордам Аліны і рэкордам Беларусі. Фінальны заплыў у барацьбе за алімпійскі медаль чакае на Аліну Змушку сёння ўвечары. Таксама свой выступ на Алімпіядзе ў Парыжы сёння распачала і іншая беларуска. Чэмпіёнка Еўропы Настася Шкудрай не змагла патрапіць у паўфінал на дыстанцыі 100 метраў на спіне. Наперадзе ў беларускай плаўчыхі старт на удвая большай дыстанцыі. Непадалёк ад паселішча Партызанскае ў Вілейскім раёне сутыкнуліся аўтобус і легкавік. Апошняя звалілася ў кювет і перакулілася. Яго 27-гадовую кіроўцу даставілі ў шпіталь для медычнага агляду. Кіроўца і пасажыры аўтобуса, а ў ім былі 10 дарослых і 10 дзяцей, не пацярпелі. Згодна з інфармацыяй ДАІ Менскай вобласці, легкавік выязджаў з другаснай дарогі і не прапусціў аўтобуса. Той рухаўся па галоўнай дарозе і выконваў абгон. Яшчэ адно ДТЗ адбылося ў цэнтры Менску на праспекце Машэрава. Папярэдне 66-гадоваму мужчыну стала блага за стырном. Ён не даў рады з кіраваннем Кадылака і ўрэзаўся ў БМВ, які рухаўся ў спадарожным кірунку. Пасля гэтага Кадылак урэзаўся ў слуп. Кіроўцу і пасажыра даставілі ў шпіталь для абследавання. Іхнае аўта выглядае аднаўленню не падлягае. А вось БМВ амаль не пацярпеў. Рух на гэтым прамежку дарогі аднавілі праз 2 гадзіны. Расія паведамляе пра ўдалае адбіццё масаванай атакі з ужываннем БПЛА. Згодна з расійскім міністэрствам абароны знішчана 39 дронаў. Іх збілі над Курскай, Белгародскай, Варонежскай, Бранскай і Ленінградскай вобласцямі. Губернатары расійскіх рэгіёнаў справаздачацца пра разбурэнні. У Варонежскай вобласці пашкоджаны аб'ект камунальнай інфраструктуры, а ў Арлоўскай, пра якую Мінабароны, дарэчы, не пісала, губернатар паведаміў пра пашкоджанне электрападстанцыі. У сваю чаргу паветраныя сілы ўкраіны заявілі пра збіццё гэтую ночу адной ракеты і 9 беспілотнікаў. Уначы пра серыю выбухаў паведамлялі ў Харкаве. Паветраная трывога гучала з прычыны запуску расійскіх кіраваных авіабомбаў. Пра выбухі таксама паведамлялі ў Крывым Розе і Днепрапетроўскай вобласці. Напярэдадні 2 ракетныя ўдары расейцы нанеслі па транспартавым прадпрыемстве Харкава. Параненыя 11 мірных жыхароў, у тым ліку 3 дзяцей. 8 чалавек пацярпелі ў выніку ўдару па шматпавярховіку ў Нікапалі Днепрапетроўскай вобласці, толькі ж пасля атакі па прыгарадзе Херсона. Николас Мадуро названы пераможцам выбараў прэзідэнта Баліварыянскай рэспублікі Венесуэла.
Згодна з афіцыйнымі дадзенымі выбаркам, удзейны кіраўнік гэтай паўднёва-амерыканскай дзяржавы набраў 51% галасоў тых, хто прыйшоў на выбарчыя ўчасткі. За асноўнага канкурэнта Мадура, прадстаўніка апазіцыі Эдмунда Гансалеса, паводле афіцыйнай інфармацыі аддалі галасы 44% выбарнікаў. Між тым, згодна з папярэднімі апытаннямі, бальшыню галасоў меўся набраць якраз Гансалес. Дзяржаўны сакратар ЗША Энтоні Блінкен выказаў засцярогу, што афіцыйныя вынікі выбараў не адлюстроўваюць волі венесуэльскага народу. Прадстаўнік еўразвязу ў замежных справах і палітыцы бяспекі Жозеп Бурэль заклікаў да празрыстасці выбарчага працэсу і доступу да пратаколаў галасавання. Пра непрызнанне вынікаў выбараў заявілі ўлады Аргентыны, Перу і Чылі. Затое Нікаласа Мадура павіншаваў Лукашенка. Прэзідэнцкая кампанія ў Венесуэле суправаджалася шэрагам скандалаў. Гэтак улады не дапусцілі да ўдзелу Марыі Мачада, якая перамагла на апазіцыйных праймерыз. Мадура кіруе Венесуэлу з 2013 года. І гэты прэзідэнцкі тэрмін будзе трэці для яго. Пад кіраўніцтвам Мадура краіна перажывае эканамічны і гуманітарны крызіс. Ён выклікаў хвалю эміграцыі і рост злачыннасці. Эрдаган пагражае Ізраілю. Прэзідэнт Турэччыны заявіў пра магчымае ўвядзенне ў Ізраіль турэцкіх войскаў. Імаверную агрэсію ён назваў абаронаю жыхароў сектару Газа. Мы мусім быць вельмі моцнымі, каб Ізраіль не мог здзяйсняць такіх недарэчных учынкаў з Палестынаю. Гэтак жа, як мы ўвайшлі ў Карабах, як мы ўвайшлі ў Лівію, мы можам зрабіць з імі нешта падобнае. У нас няма прычынаў для адмовы. Мы проста мусім быць моцнымі, каб мы маглі зрабіць гэтыя крокі. Эрдаган не ўдакладніў, якім бачыць фармат магчымага вайсковага ўмяшання. Прыгаданыя падзеі ў Карабаху – гэта дапамога Турэччыны Азербайджану падчас эскалацыі з Арменіяй. У Лівію ж турэцкія войскі ўводзіліся для падтрымання міжнародна прызнанага ўраду. Улады Ізраілю ўжо адрэагавалі на пагрозы турэцкага лідара. Міністр замежных справаў краіны параўнаў Эрдагана з пятым прэзідэнтам Іраку Саддамам Хусейнам і параіў прыгадаць ягоны лёс. Непагадзь прыйшла ў Беларусь. Надвор'е з вечара нядзелі вызначае магутны цыклон. У панядзелак на большай частцы Беларусі чакаюцца залевы і навальніцы. Тэмпература паветра ўжо панізілася, месцамі нават ніжэй за кліматычную норму. Міністэрства надзвычайных сітуацыяў папярэджвае пра моцны вецер і магчымасць абрываў электралініяў. Цягам апошніх сотняў электразабеспячэнне знікала ў 578 паселішах. На сённяшнюю раніцу ў 165 з іх аднавіць электразабеспячэнне не ўдалося. Да таго ж у нядзелю зафіксаваны 91 факт падзенняў дрэваў. Найбольш у Гарадзенскай і Менскай вобласцях, а таксама ў самой сталіцы. Абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі. З незвычайным рабаўніком сутыкнулася каманда адной з крамаў гораду Уэймут на поўдні Вялікай Брытаніі. Матэрыяльную шкоду іхнаму гандлёваму пункту наносіць чайка. Птушка-злодзей ужо некалькі месяцаў крадзе з крамы чыпсы. Прычым строга пэўнай маркі і смаку. Агулам Стывен, так празвалі чайку, ужо скраў больш за 30 пакункаў чыпсаў са смакам ялавічыны і соусу барбекю. Спыніць крадзяжы не дапамаглі ні падмена чыпсаў на іншыя, ні просьбы да кліентаў не пускаць злодзея. Стывен усё роўна дабіраецца да ўлюбёнага ласунку, а потым гагоча і есць чыпсы з іншымі чайкамі. Думаю, вытворцы чыпсаў мусяць прапанаваць Стывену рэкламны кантракт. У мяне ж на гэтым усё. Пра развіццё падзею распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, дзяліцца і каментаваць наша выданне, каб яго пабачыла як мага болей гледашоў. Я ж на гэтым з вамі развітуюся. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.